вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я вырашыў стаць пісьменнікам і напісаць асабістую кнігу пад назвай «Вядучыя калыханкі». Як вам такая ідэя? Прывітанне ўсім! Салют, Цёмачка! Ага, салют. І прыйшла Ліска Яна. Ну так, прийшла. Усё, надрукаваў. Тёма, а ты што робіш? Може, давай погуляем у хованки? Пачакай. І прапанавала пагуляць у хованкі. Хто прапанаваў? Хто? Ты? І толькі што, ці не? Ну так, я прапанавала. А я гэта надрукаваў. Навошта? Для гісторыі. Я, Янка, пісьменнікам вырашыў стаць галоўным летапісцам калыханкі. Кім? Летапісцам? Ну так, вось, глядзі. Пройдзе шмат гадоў, мы станем дарослымі, нашы гледачы таксама вырастуць. І калыханку будуць весці іншыя вядучыя. Правильно! Час не стаіць на месцы. Усё мяняецца. Я не пра гэта, я пра тое, што неабходна, каб у тыя будучыя часы ведалі, што былі такія Яна і Тёма. І Бусик, і Топа, і няня Полинка. Хто тут Полинку вспоминае? Прывітанне, сябры мае. Ай, прывітанне, Полиночка. Прывітанне, гэта мы успамінаем. Тёма наш такую важную справу распачаў. Ой, якую? Пачакайце, я надрукаваць павінен. Толькі вы мне не перашкаджайце, каб памылак не нарабіў. А потым прыйшла няня Поліна. Нічога не разумею. Растлумачце мне, калі ласка, на што Тёма надрукаваў «Прыйшла няня Поліна». Для гісторыі, Полиночка. Каб усе ў будучым ведалі, што была ў калыханцы такая сімпатычная нянечка. Ой, ну дзякуй, але... Тёма, Полиночка, вырашыў стаць нашым летапісцам. Кніжка, якую ён пачаў друкаваць, называецца «Вядучыя калыханкі». Ого! Ага, я з сённяшняга дня буду кожны крок усіх нашых апісваць, хто куды пайшоў, хто адкуль прыйшоў, каб потым нашчадкі пра нас дазналіся і намі ганарыліся. Ой, здорово, Тёмочка, придумал, правда? Ідэя добрая, але нечага не хапае. Чаго не хапае? Каб чытачам было цікава, у кожным творы павінна быць інтрыга, розныя прыгоды, а не проста «Прыйшла Полинка, прыйшла Янка». Да і у нас гэтых прыгод з кожным столькі было. Дык вось, давай, Тёма, ты паспрабуеш узяць інтэрв'ю у вядучых калыханкі. І яны, вядучыя, раскажуць самыя цікавыя са свайго калыханачнага жыцця. Правильно, Яночка, а потым гэтыя аповеды Тёма, як галоўны летапісец калыханкі, надрукуе ў сваёй кнізе. І гэта будзе вельмі цікава чытаць і сучасным чытачам, і будучым. А што? Мне падабаецца твоя ідэя, Полинка. Дзякуй. І я тады змяню назву кнігі. Была «Вядучыя калыханкі», А стане? а стане «Прыгоды ў калыханцы». Здорово! Так, пачнем з цябе, Яна. Раскажы мне самую незвычайную гісторыю, якая з табою здарылася ў калыханцы. Ну, я магу расказаць пра тое, як я згубілася, а вы мяне усёй калыханкай шукалі. Ага, памятаю. Ох, і нахваляваліся мы тады за цябе, Яночка, усе двары абеглі. А потым Топа недзе раздабыў сабачку, і ён хутка цябе знайшоў. Ну так, Топа ждаў панюхаць яму мае рэчы. А у сабак нюх ого-го які! А яшчэ я ніколі не забуду, як вы мяне весялілі, калі я хварэла. А гэта калі мы ў клоунаў перапрануліся і песню табе спявалі. Ой, было так весело. Сакраменто, Сакраменто, Сакраменто! І я, дзякуючы вам, ужо на наступны дзень пайшла на папраўку. Ой, Яночка, а памятаеш, як мы твою чарапаху Тартілу ртавалі? Ой, памятаю! І рыбак ёй у акварыум запускалі. Мы думалі, што яна сумуе без сяброў. Ды я успамінаць магу такія цікавыя гісторыі некалькі дзён. А выбраць, якая з іх самая незвычайная, не магу. Яны мне ўсе здаюцца самымі-самымі. Вось і добра. Час у нас ёсць, будзем успамінаць і выбіраць разам. А у цябе, Полиночка, таксама шмат гісторый, якія Тёма можа ў сваю кнігу ўключыць. Ну, вядома! Зусім нядаўні выпадак. Мы з Нестором пайшлі ў паход.
А Топа залез у заплечник. Я ж завзятий хитрун. Реч твоя викинув, каб місце у заплечнику для себе визволить. І як ви Топу зауважили? Уявіть собі, у нас припинок, і я відкриваю заплечник, каб повечерять. Привітання, гэта я Топа. Так і було. Ви з Нестором не сердавали на яго? Ну, вядома, зрабілі за увагу. Хіба можна довго сердавати на нашого гарезу? Бачите, йому так хотілося побувати на той горі, куди ви йшли. Гэта так. І потым мы ж сябры, а сапраўдныя сябры дапамагаюць і даруюць адзін аднаму. Тады, може, назву книги зменим? Знов? Просто я подумала, что все наши истории связаны с сябровством. А як же інакш? Ми сябры. Самые найлепшие сябры. І яку назву, Яна, ти пропонуєш моїй книзі дати? Була пригоди у Калиханці. А стане пригоди сапраўдных калыханачных сябров. Так яшчэ лепей гучыць. Добре, я згодний. Нехай у будучым ведають, що сябровство у нас саме головне у житті. Ну а зараз мультфільм. Ага, давайте глядеть, бо наши сябры-глядачи зачакалися. Ну що, протягнем вечір успомінів? Давай зробім гэта заўтра, галоўны летапісец калыханкі. Бо час да адпачынку рыхтавацца. Добре. Тоді зубки чистим, тварики і лапки миємо. Бацькоў цалуем. І у ложачкі бяжым. Цікавых вам сноў і добрай ночы, маленькія. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.